Лічбы за 2025 год сёння агучылі на выніковым пасяджэнні Савета абласнога аб'яднання прафсаюзаў. Абарона працоўных правоў — адзін з ключавых напрамкаў дзейнасці. Прававыя інспектары за мінулы год падрыхтавалі больш за 120 дакументаў у суды. Каля 50 спрэчак былі вырашаны на карысць работнікаў без звароту ў гэтую інстанцыю. Адна з самых запатрабаваных і эфектыўных форм дапамогі — рэспубліканскі прафсаюзны прававы прыём грамадзян. Наши правовые приемы и правовые просвещения почти 700 тысяч человекам оказали посильную помощь. И хочу сказать, что мы постарались максимально не довести до судов все обращения наших граждан. И в рамках суда мы вернули людям 73 тысячи денег, которые незаконно либо неправильно были выплачены. Вызначылі і планы на бягучы год. Акцэнт на падтрымку жанчын у побыце, на вытворчасці, у кар'еры. Прафсаюз «Белпрафмаш» прапанаваў адпаведныя праекты. В этом году мы рассматриваем такие проекты, как конкурс детского рисунка «Белорусская красуня». Мы рассматриваем внесение в коллективные договоры различных положений, которые поддерживают женщину и семью, выплаты материальной помощи к 1 сентября, женщины, которые находятся в декретном отпуске. То есть это все направлено для того, чтобы женщину поддержать на производстве, в обществе, в семье и в целом в жизни нашей страны. Сёння прафсаюзы Гомельшчыны аб'ядноўваюць каля 500 тысяч работнікаў. Колькасць пярвічных арганізацый расце, у тым ліку за кошт прыватнага сектара. Галоўныя прыярытэты — умовы працы, заработная плата і занятасць.